Православные монастыры у Польши. Монахи попросили своего ктитара Добрадзея, каб заснаваў іх манастыр на іншым, спакойным месцы. Гэты набожны чалавек дазволіў ім самім абраць месца. І, маючы дамову з фундатарам, яны зрабілі драўляны крыж і пусцілі яго з гарадка па рацэ Супрасель, каб на тым месцы, дзе ён спыніцца, там і заснаваць манастыр. Супраская лаўра. Заснаванне манастыру і збудаванне гэтай цудоўнай царквы патрабавала вялікай працы. Адкуль праваслаўныя монахі, якія пачалі жыць ва ўрочышчы Сухі Груд на рацэ Супрасель, атрымлівалі прыклад, хто паказваў ім дарогу? Канчаецца 15 стагоддзе. Для праваслаўных вернікаў у Вялікім княстве літоўскім залаты век. Смаленскі архіепіскап Іосіф Солтан і маршалак Вялікага княства літоўскага Аляксандр Хаткевіч вырашылі стаць фундатарамі манастыра. Спачатку яны пасялілі манахаў у маёнтку Хаткевічаў у гарадку. Манастыр у тыя часы быў не толькі асяродкам рэлігійнага жыцця, але таксама і цэнтрам культуры. У манастырах перапісвалі кнігі, рабілі пераклады з грэцкай мовы на славянскую, пісалі кронікі, багаслоўскія і філазофскія трактаты, збіралі бібліятэкі, пісалі іконы. Што было для Аляксандра Хаткевіча ўзорам пры стварэнні манастыра? Перш за ўсё, Кіева-Пячэрская лаўра, вялікі манастыр у сталіцы цяперашняй Украіны, бо з манахамі адтуль ён падтрымліваў сталыя кантакты. Калі Аляксандр Хаткевіч пры канцы 15 стагоддзя запрасіў у сваё ўладанне монахаў з Кіева, Кіева-Пячэрскай лаўры было ўжо 450 год, і яна была вядома як найслаўны манастыр на Русі. На вас спачываюць два благаславенні. Адно ад Бога, другое ад Святое гары, казаў манах Антоній, заснавальнік лаўры, сабраным на беразе Дняпра 12 братам. Святы Антоній здзяйсняў паломніцтвы на Афон і ў Канстантінопаль. Вярнуўся ў Кіеў, дзе заснаваў манастыр, у якім павінны былі панаваць малітва, слёзы, пост і праца. Манастыр паўставаў у пячэрах, выбітых манахамі ў суцэльнай скале. У падзямеллі будавалі таксама і цэрквы. Да сёння захаваліся далёкія і закладзеныя святым Антоніем блізкія пячэры. Яны маюць працягласць 700 метраў. Да сёння ў іх спачываюць парэшткі 124 кіева-пячэрскіх святых і мноства мошчаў. Сярод іх пачэсныя галовы святых, якія струменяць цудоўным ялеем. Да сённяшняга дня Гасподзь Бог дазваляе нам гэта ўбачыць. Гэта грунтуецца на тым, што пачэсныя галовы святых пакрываюцца пахучымі ялеямі, якія маюць ацаляльную моц. Гэта чэрапы невядомых святых. Ведаем толькі аднаго святога Клімента, епіскапа рымскага з першага стагоддзя пасля нараджэння Хрыста. Кіеўскі лад манаскага жыцця зрабіў вялікі ўплыў на Аляксандра Хаткевіча, таму паводле такога статуту у сваіх уладаннях фундаваў манастыр.
У 1501 годзе была пабудаваная першая царква святога Яна Багаслова, а праз 3 гады пачынаецца будаўніцтва царквы Добравешчання Пресвятой Багародзіцы. Будоўля царквы-крэпасці была скончаная ў 1511 годзе. Гэта цудоўны прыклад сакральнага будаўніцтва, які аб'ядноўвае ў сабе мастацтва царкоўнае і абароннае мастацтва. Гэта адзін з нешматлікіх слядоў будаўніцтва такога кшталту на землях Вялікага княства Літоўскага. Царква Добравешчання Пресвятой Багародзіцы – адзін з найвыбітнейшых помнікаў архітэктуры пачатку 16 стагоддзя. Мы можам пабачыць тут вельмі цікавае спалучэнне готыкі і візантыйскага стылю. Хаця готыка праяўляецца толькі ў вонкавым выглядзе храму. Унутраны выгляд царквы Добравешчання Багародзіцы сведчыць пра моцныя візантыйска-рускія ўплывы. У сярэдзіне 16 стагоддзя, у час, калі архімандрытам быў Сергій Кімбар, група мастакоў пад кіраўніцтвам мастака Нектарыя з Сербіі аздобіла ўнутраныя сцены царквы фрэскамі. Стыль гэтага насценнага мастацтва нагадвае фрэскі ў Сербіі. Да візантыйскай готыкі супрачлі былі падобныя некалькі збудаванняў на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага, у тым ліку свята-міхайлаўская царква-крэпасць у Сынкавічах, у сённяшняй Гарадзенскай вобласці Беларусі. Царква ў Сынкавічах, падобна як і супраская, таксама паўстала на зломе 15 і 16 стагоддзяў. Гэта трохнававая базыліка з 3 апсідамі. Абарончы характар будынку надаюць 4 высокія вежы. Строгі інтэр'ер храму прыстасаваны для служэння ўсходняй літургіі. Да сёння арыгінальныя фрэскі перыяду будаўніцтва царквы не захаваліся. Іншы прыклад абарончай будоўлі таго перыяду – царква ў Мураванцы ў Беларусі. Храм паўстаў амаль на паўстагоддзя пазней за супраскі і сынкавіцкі, і таму строгасць гатычных архітэктурных рашэнняў саступае багата аздобленым рэнесансным фасадам. Але лёс манастыра ў супраслі вырашаў не толькі выгляд яго галоўнага храму. У 16 стагоддзі колькасць манаскай супольнасці дасягала 200 манахаў і падтрымлівала кантакты са шматлікімі асяродкамі ў краіне і замежжы. Тады ў супраскі манастыр прыходзілі тысячы паломнікаў. Галоўным чынам да цудатворнай супраскай іконы Божай Маці, якая была ахвяраваная манастыру адным з фундатараў, Іосіфам Солтанам, епіскапам смаленскім. Тады ў супрасль таксама былі прывезеныя шматлікія мошчы святых з паўднёвай Еўропы, з Балканаў, перадусім з Грэцыі і Сербіі. Тады ў манастырскую бібліятэку патрапіла вялікая колькасць помнікаў славянскага пісьменства, у тым ліку вядомая Чацья Мінея, найстарэйшы ўзор царкоўна-славянскага пісьменства, які паходзіў з 11 стагоддзя. Чацья Мінея альбо супраскі кодэкс трапіў сюды з Кіева, але быў складзены ў 11 стагоддзі ў Балгарыі. Сёння яе вывучаюць славісты з усяго свету. Бібліятэка супраскага манастыра мела адну з найважнейшых калекцыяў кніг, якія існавалі ў Рэчы Паспалітай. На працягу ўсяго 16 стагоддзя тут збіраліся і перапісваліся кнігі. Гэта быў буйны рукапісны асяродак. Манаскі асяродак у супраслі быў другой манаскай супольнасцю пасля Кіева-Пячэрскай лаўры. Ягоныя кантакты з Кіеўскай Руссю, Балканамі, Грэцыяй, а перадусім са святой гарой Афон сталі падмуркам развіцця рэлігійнай думкі і магчымасці сустрэчы дзвюх культураў – усходу і захаду. Сувязі супраскай лаўры з Балканамі і святой гарой Афон
можна сустрэць яшчэ ў адным бясцэнным помніку, звязаным з манастыром. У супраскім ірмалагіёне. Ірмалагіён – гэта запіс традыцыйных царкоўных мелодыяў, які ахоплівае цэлы літургічны год. На 1130 старонках аўтары запісалі супраскія, кіеўскія, грэцкія і балгарскія спевы. Усё гэта выконвалася традыцыйным аднагалосным візантыйскім харалам. Рэцэнзенты пісалі, што сучасныя кампазітары не здолелі б стварыць нешта падобнае да ірмалагіёну. Такі твор, без паўтарэння мелодыі, мусіць трываць больш за 20 хвілін. Трэба памятаць, што гэта аднагалосны спеў, без ужывання музычных інструментаў, якія цяпер ахвотна выкарыстоўваюць кампазітары. Ірмалагіён быў напісаны праз 100 год пасля заснавання манастыра ў 1598 годзе. Ягоны пазнейшы лёс вельмі загадкавы. Калі супраскі манастыр знаходзіўся ва ўладанні прыхільнікаў рэлігійнай уніі з Рымам, вядомай як Берасцейская, рукапіс ірмалагіёну знік з супраслі. У гэтай малой катакомбнай царкве святога Антонія ў Кіеве, адной з найвялікшых святыняў праваслаўнага свету, маглі захоўвацца толькі самыя каштоўныя рэчы. Такой каштоўнасцю быў і супраскі ірмалагіён. Ён захоўваўся тут каля 300 год. Як ён сюды трапіў? Хутчэй за ўсё, у 1630 годзе яго супраслю ў кіеўскую лаўру прынёс Богдан Анісімовіч, спявак, які падпісваўся родам з Пінску. На пачатку 70-х гадоў мінулага стагоддзя ірмалагіён быў знойдзены ў пячорах кіеўскай лаўры і расшыфраваны прафесарам з Масквы Анатолем Канатопам. Я знайшоў ірмалагіён у гэтай малой падземнай царкве. Тут яго хавалі ў цяжкія для праваслаўя часы. Ворагі веры хацелі яго адшукаць і знішчыць. Потым маглі б сказаць, што ў праваслаўных не было ніякай традыцыі. У часы уніі супраскі манастыр цалкам змяніў сваё значэнне. З асяродка манаскага, духоўнага ён быў перароблены ў асяродак рэзідэнцыйны. Гэта тут была рэзідэнцыя вуніяцкіх епіскапаў, а потым вуніяцкіх мітрапалітаў. Яны, праўда, пабудавалі тут вялікія рэзідэнцыйныя памяшканні, а таксама тут спраўна функцыянавалі друкарня і паперня. Аднак манастыр перастаў быць духоўным асяродкам. У супраскай друкарні свет убачыла 456 кніг па-польску, царкоўна-славянску, на лаціне і нават адна на літоўскай мове. Першай надрукаванай тут кнігай было «Жыццє святога Ануфрыя», напісанае Пафнуціем. Наступнымі кнігамі былі так званыя брашуры, звязаныя з пострыгам, манастырскімі прафесіямі, як адбываліся манаскія пострыгі. Быў там і першы нотны запіс спеву, які спяваўся пры прыняцці манаскага пострыгу. У 1839 годзе манахі з супраслі вяртаюцца да праваслаўя. Яны адраджаюць традыцыі манастыра 16 стагоддзя, адкрываюць замаляваныя вуніяцкімі папярэднікамі фрэскі, разбудоўваюць манастыр, закладаюць могілкі. Развіццё лаўры не працягвалася доўга. У 1915 годзе манахі разам з усім праваслаўным людам тых мясцінаў вымушаюцца царскімі ўладамі да эвакуацыі ў глыб Расіі. Без гаспадара манастыр ператвараецца ў руіны. У 1944 годзе адступаючыя нямецкія войскі ўзрываюць абаронную дабравешчынскую царкву. Манахі вяртаюцца ў супрасль у 1984 годзе.
Яны адбудоўваюць манаскую традыцыю і манастырскія будынкі. Od kilkunastu lat Ужо больш за 10 год, як і ў мінулыя стагоддзі, цудатворная ікона Багародзіцы прыцягвае сюды паломнікаў з усяе Польшчы. У кожнага свая праблема, свая радасць, свая бяда. Мы ідзем да Маці Божай памаліцца, каб яна нам дапамагла. Супраць развіваецца, яе значэнне ўзрастае таксама яе духоўнае значэнне, пакланенне іконе, якая там знаходзіцца. А мы моцна рэлігійна звязаныя з іконай, з асобай Маці Божай. Яна блізкая нашаму сэрцу, блізкая сэрцу кожнага праваслаўнага чалавека, і, пэўна, таму столькі моладзі, старых, дзяцей выпраўляюцца ў паломніцтва да гэтага месца. Гэтыя катакомбы тое, што засталося ад Уваскрасенскай царквы. Тут на працягу некалькіх сотняў год хавалі целы памерлых братоў. Калі манахі вярнуліся сюды на пачатку 80-х гадоў 20-го стагоддзя, менавіта тут пачалі маліцца пра душы сваіх папярэднікаў. Тут заўжды ўзносіцца малітва ў ноч з 9 на 10 жніўня на свята Супрацкай іконы Багародзіцы. На этом месте, на котором мы стоим, здесь почивали наши предки. На гэтым месцы спачывае прах нашых продкаў. Нядаўна мы былі сведкамі таго, як вораг роду чалавечага хацеў іх знішчыць. Галовы, якія спачываюць у гэтых нішах, былі разбіты камянямі. Господі Божа, прабач людзям, якія гэта ўчынілі, бо яны рабілі гэта ў бяздумнасці. Мы таксама ім выбачаем, бо на гэтым грунтуецца хрысціянства. Супрацкі манастыр усё больш звяртаецца да традыцыі папярэдніх стагоддзяў. Манахі займаюцца выдавецкай дзейнасцю, лячэннем зёлкамі. Культурнай ролі манастыра будзе дапамагаць Супрацкая акадэмія. Tego momentu zaczyna się właśnie, zaczynają się sale dydaktyczne Akademii Supraskiej. Тут пачынаюцца аўдыторыі Супрацкай акадэміі. Акадэмія мае задачу наблізіць праваслаўе тым, хто не з'яўляецца праваслаўным. Праваслаўныя будуць мець магчымасць узмоцніць і яшчэ больш пашырыць свае веды. Remontów wewnętrznych tego budynku, który jest za moimi
plecami. Першыя вынікі рамонту памяшканняў архітэктурных помнікаў ужо бачныя. У левым крыле палацу архімандрытаў распачаў працу найбольш сучасны ў Польшчы музей іконаў. Ікона – гэта акно ў іншы свет. Мы бачым праз ікону іншае вымярэнне нашага жыцця у шырокім сэнсе, не толькі зямным, але і вечным. Сілай гэтага месца будзе тое, што яно вымагае ад людзей, якія сюды будуць прыходзіць, сузірання. Мы не ставім на мэту зрабіць гэтую экспазіцыю як музейную для праваслаўных. Не ставім на мэту таксама для іншых канфесій. Калі прыйдуць да нас зачараваныя царквой і пабачаць абразы, то мы будзем шчаслівыя. Калі з нашага музею пойдуць у царкву і захочуць пабачыць кантэкст, як гэта выглядае цяпер, то гэтым будуць задаволеныя манахі. У арганізацыі супраскай акадэміі дапамагаюць вернікі, дзяржаўныя і мясцовыя ўлады. Манастыр хоча скарыстацца датацыяй еўрапейскага звязу. Неаднаразова сутыкаючыся з праблемамі штодзённага жыцця, мы прыязджаем сюды па духоўную дапамогу. Сёння якраз такі момант, калі мы можам падзякаваць, працуючы на святой для нас зямлі. Сёння супраскі манастыр зноў адраджаецца, перш за ўсё, як духоўны асяродак, а таксама як культурна-рэлігійны асяродак. Менавіта гэта ёсць сэнсам тых старажытных манастыроў, якія запачаткоўваліся на пачатку 16 стагоддзя. Сцэнар і рэалізацыя Юры Каліна пры дапамозе Анны Радзюкевіч здымаў Роман Васілюк. Пераклад на беларускую мову Наталья Васілевіч, чыталі Ян Бейнард і Ганна Зазулінская, падрыхтавана Беластоцкім аддзелам польскай тэлевізіі.